з намі, значыць, імкненне да ведаў – гэта ваша якасць. Прывітанне, паважаныя гледачы. Гэта віктарына «Размаўляем па-беларуску», якой кожны можа паспрабаваць сябе ў ролі лінгвіста. Трэба толькі пачаць размаўляць з усмешкай, з пяшчотай на вуснах і іншым таксама захочацца. Сённяшніх удзельнікаў гульні яднае цікавасць да беларускай спадчыны і месца жыхарства. Гарадок – райцэнтр, з якога яны прыехалі, вядомы далёка за межамі Беларусі. Сваімі іконамі, рушнікамі, драўлянымі карункамі і, вядома, працавітымі людзьмі славіцца Ветка. Вітаем веткаўчан! Калі ласка, капітан Аксана, вам слова. Добрый день. Добры. Вас вітае каманда гімназіі горада Веткі і наша назва Паланеза Агінскага. А чаму так назвалі каманду, Аксана? Нам вельмі падабаецца творчасць Агінскага, а менавіта Паланез развітанне з радзімай, таму і мы вырашылі назваць так каманду. Вельмі добра. З вамі хто сёння? Побач са мной Діяна і Ангеліна, гэта вучаніцы 11 класа. А вы? І я вучаніца 10 класа. Шчыры дзякуй за расказ, дзякую. Ну і Вольга, капітан другой команды, слухаю. Добрый день. Добрый. Меня зовут Ольга. Я з'являюся капітанам команды «Сябры». Злева от мяне сяброўка Полина. Справа от мяне сябр Рыгор. Так. Мы приехали до вас с города Ветки. Мы з'являемся сябрамі, тому и назвали так свою команду. Цудоўна. І сябрам, і камандзе Паланез Агінскага я жадаю перамогі. Шаноўныя гульцы, каб спрэчныя моманты не завялі нас умоўны тупік, за ходам нашай гульні будзе сачыць назіральнік, пісьменнік, мовавед, выкладчык беларускай мовы і літаратуры Святаслаў Крупенька. Увага на экран. Мова, пявучая родная мова. Ты уладарка нявызнаных скарбаў, столькі значэння, гучання і фарбаў маю сабе твоё кожнае слово. Алексей Зарыцкі. Прывітанне шаноўным гульцам, сённяшнім удзельнікам нашай тэлевіктарыны. Вітаю і вас, дарагія тэлегледачы, усіх, хто знайшоў 30 хвілін, каб пабыць саўдзельнікамі трапных адказаў, праверыць і свае веды ў дачыненні да роднай мовы. Усім жадаю поспеху, цудоўнага настрою, усмешак. Хай роднае слово звініць, як песня Жаўрукова. Шчыры дзякуй вам, Святаслаў. Мы пачынаем наш першы этап. Прыгадваем. На этапе «Прыгадваем» гульцы шукаюць адказы на слайд пытання. Прыгадаць прадмет або з'яву і назваць іх па-беларуску – вось першае заданне. У гульцоў ёсць 5 секунд на роздумы, падказка, схема слова і адна літара ў ёй. Паважаныя удзельнікі, калі вы адкажаце правільна, вы пачуеце вось такі сігнал. Ну а няправільны адказ будзе пазначаны інакш. Каманда, што адкажа на пытанне правільна першай, атрымае ва ўзнагароду 2 балы. Я нагадаю, што ў першым конкурсе націскаць на кнопку можа толькі капітан. Такім чынам, прыгадваем, што гэта. І першай на кнопку націснула капітан каманды «Сябры» Вольга. Хто будзе адказаць? Адказаць будзе Полина. Гэта лазня. І гэта правільны адказ. Першыя 2 балы ў скарбонку каманды «Сябры». Наступны слайд. І зноў Вольга, і зноў «Сябры». Кветачкі ўбачылі і націснулі кнопку. Хто будзе на гэты раз? Адказваць буду я, гэта Чабор. І яшчэ 2 балы ў скарбонку каманды «Сябры». Трэці слайд. Вось тут іх некалькі, а трэба назваць адзін. Калі ласка, Аксана, каманда Паланеза Агінскага. Паспрабую адказаць я, гэта абаранак. Беспамылкова. І першыя 2 балы ў скарбонцы каманды Паланеза Агінскага. Наступны слайд. Вось такія мульцяшныя героі. І зноў Аксана, зноў каманда Паланеза Агінскага. Хто будзе гаварыць? Адкажа Діяна. Гэта кропка. Вы маеце рацыю, Діяна. Наступны слайд. А вось тут Аксана і каманда «Сябры». На здымку мы бачым, гэта палац. Выдатна. І апошні слайд. Хацеў ужо сам націскаць на кнопку, Вольга. Гэта абцугі. Без
беспамылкова. Малайчына, Рыгор. Выдатна. Каманды хутка справіліся з першым заданнем і атрымалі свае першыя балы 8 і 4. І гэта толькі пачатак. Ну а цяпер мы пераходзім да наступнай гульні, перакладаем. На другім этапе тэлевіктарыны каманды будуць перакладаць словы, словазлучэнні і сказы з рускай мовы на беларускую. Рабіць гэта яны будуць паасобку. Ну а першымі за перамогу будуць спрачацца Діана і Паліна. Яны паспрабуюць перакласці слова, словазлучэнне і сказ. Увага! Першае слово – кувшин. Калі ласка, Діяна. Жбан. І гэта правільны адказ. Малайчынка, яшчэ можна сказаць па-беларуску. І гарлач, так? І збан, і збанок. Дзякую вам. Словазлучэнне. Приготовление пищи. Прабачце, Діяна, вы націснулі раней, чым я прамовіла словазлучэнне, таму 5 секунд на роздум ёсць у Паліны і права адказу. Приготовление ежи. Дакладна адказала малайчынка. 2 балы паклала ў скарбонку каманды сябры. Наступны сказ. Клюква – очень полезная для здоровья ягода. 5 секунд на роздум. І Паліна націснула. Журавіны вельмі карысныя для здароўя ягады. І гэта правільны адказ. Малайчына Паліна справілася з заданнем. Наступнае заданне для капітанаў. Аксана, Вольга, увага, блюдцы. Слухай, Вольга. Сподак. І гэта правільны адказ. Позній ужин. Гэта позняя вячэра. Выдатна, беспамылкова, малайчына. Снег кое-где держался до начала апреля. Вольга націснула. Чакаем ад яе адказу. Аксана уважліва сочыць. Снег дзе-нідзе трымаўся да пачатку красавіка. Беспамылкова, малайчына. Ну што ж, у нас будучы юрыст супраць спецыяліста па гаспадарчай дзейнасці. Тарелка. І першай была Ангеліна. Калі ласка. Гэта талерка. Выдатна. Наступнае словазлучэнне. Вкусный завтрак. І зноў Ангеліна спрабуе. Смачны заўтрак. На жаль, Смачны сніданак. выдатна, Рыгор. А можна яшчэ сказаць і смачнае снеданне. І сказ урэшце. Всю жизнь ходишь по лесу, и он всегда загадочный. Ангеліна націснула на кнопку. 5 секунд можна падумаць і адказваць. Усё жыццё ходзіш па лесе, і ён заўсёды чароўны. Паважаная Ангеліна, эксперт падказвае, што мы можам даць вам 2 балы, таму што вы вельмі добры сінонім падабралі да слова загадкавы, чароўны. Ну, амаль што тое ж самае. Дзякуй вам. 2 балы ў скарбонку каманды Паланез Агінскага. Пакуль падлічваюцца балы, мы скарыстаем гэтую паўзу і паслухаем нашага эксперта, мовазнаўца Святаслава Крупеньку. Шановныя гульцы, смялей прапануйце свае варыянты. У вас усё добра атрымліваецца. У жыцці заўсёды прыдадуцца родныя назвы, асабліва калі яны звязаны з прыгатаваннем ежы, з прадметамі побыту. І па лесе прыемна паблукаць, які заўсёды загадкавы і таямнічы, а лепш поўны грыбоў і ягад. Дарэчы, апошнія ў нас ужываюцца ў множным ліку. Чарніцы, суніцы, брусніцы, маліны. І напамін пімена панчынкі заўсёды да месца. І я на клюкву журавіны не прамяняю, не аддам, і светлы край наш жураўліны я дзецям ціха перадам. Як заўсёды, дзякуем вам, Святаслаў, за карысную інфармацыю. Падводзім вынік гульні ў пераклад 18-12 на карысць каманды сябры. Ну а наперадзе эпізод
Эпізод тлумачым. Задача гэтай гульні растлумачыць сэнс беларускіх слоў, рэдка ўжывальных і не толькі. Вывесці на чыстую ваду сэнс кожнага камандам дапамогуць суайчыннікі. Мы запісалі іх адказы і гатовы паказаць, што атрымалася. Но гульцам застанецца выбраць з 3 варыянтаў правільны і залічыць на агульны рахунак каманды 3 балы. Калі каманду часова напаткае няўдача, свой варыянт адказу дасць сапернік і заробіць на падборы 2 ачкі. Гуляем далей. Пачынае каманда з меншай колькасцю балаў. Гэта пакуль што паланез Агінскага. Дзіяна ведае, што яны абавязкова перамогуць. Ну што ж, увага на экран. Слова «ладуннік». Які сэнс мае гэтае слова? Ладуннік – гэта пасудзіна, у якой спальваюць ладан. Сумка для пораху у паляўнічых. Сковорода для смажання бліноў. Хто будзе гаварыць, Аксана? Адкажа Діяна. Діяна, спрабуйце. Мы лічым, што гэта пасудзіна, у якой спальваюць ладан. На жаль, не падказала вам ваша інтуіцыя правільнага адказу. Ну, магчыма, Вольга і каманда «Сябры». Мы разумеем, што гэта варыянт В – сковорода для смажання бліноў. Не знайшлі каманды правільнага адказу ў гэтай гульні. Діяна, я прашу вас прачытаць, што ж значыць ладуннік? Ладуннік – гэта сумка для пораху ў паляўнічых. Запомніце, калі ласка, гэтае слово, паважаныя гульцы, а я падтрымаю тое, што сказала Діяна радкамі Якуба Коласа. За плячыма дубальтоўка, і ладуннік ёй дадан, а шырокі пояс лоўка аціскае крэпкі стан. Чытаем у творы Сымон Музыка. Наступнае слово для каманды «Сябры» – «друза». Гэтае слово таксама з адметнай лексікі Якуба Коласа. Друза – гэта нікому не патрэбны чалавек. Здобная булка з мармеладам. Маленькі сабачка пароды далмацін. Вольга, ці ёсць варыянты ў каманды «Сябры»? Адказваць будзе Паліна. Мы лічым, што друза – гэта нікому не патрэбны чалавек. Выдатна! Эх, няроўныя дзве часці, ён нікчэмнасць, ён друза, і з вачэй гатова спасці крыўды, горкая сляза. Гэта з твора Сымон Музыка, малайчына. Наступнае слово для дзяўчат з каманды паланеза Агінскага – саладуха. Саладуха – гэта насякомае, сямейства пладовых мушак. Салодкая страва з жытняй мукі. Удзельніца вясельнага абраду. Калі ласка, думайце, 5 секунд у вас ёсць, а магчыма, ўжо і падрыхтаваліся. Я лічу, што гэта салодкая страва з жытняй мукі. Выдатніца, малайчынка Аксана і каманда паланеза Агінскага. Вам у вашу скарбонку наступныя балы. Ну што ж, слова «куль». Яно для каманды «Сябры». Куль – гэта стрыжень для намотвання кабелю. Стальны прадаўгаваты снарад для стральбы. Тоўсты сноп выбранай саломы. Ну што, Вольга, хто будзе браць адказнасць на сябе? Паспрабую я. Калі ласка, капітан. Мы лічым, што куль – гэта тоўсты сноп выбранай саломы. Вы маеце рацыю. Так, на страсе можна было пабачыць гэтыя кулі. Імі крылі страху. Дзякую. Наступны прыметнік для каманды паланеза Агінскага. Імпэтны. Які гэта? Імпэтны – гэта упарты, суровы. Які любіць быць у кампаніі. Хуткі, імклівы, парывісты. Хто будзе адказваць? Папробую адказаць Діяна. Діяна, калі ласка. Мы лічым, што гэта хуткі, імклівы і парывісты. Выдатна, выдатна, малайчына і ўся каманда паланеза Агінскага. Гэта быў дужа імпэтны скачок. Іван не ўстаяў на нагах. Чытаем у Быкава. Наступны прыметнік. Цупкі. Які гэта? Цупкі – гэта скупы, да прагнасці ашчадны. Цвёрды, жорсткі, нягнуткі. Які лёгка прыстае, клейкі.
Хай паспрабуе Паліна. Цупкі гэта які лёгка прастае, клейкі. Крышачку памылілася Паліна, а вось у дзяўчат з каманды Паланэз Агінскага ёсць шанс. Мы лічым, што гэта скупы да прагнасці ашчадны. Ну, не выкарысталі магчымасць, ну нічога страшнага. А цяпер затое мы ведаем, што цупкі гэта, Ангеліна? Цвёрды, жорсткі, нягнуткі. Пакуль рэдактары падлічваюць балы, я скарыстаю магчымасць і нагадаю гледачам, штотыднёва у газеце «Звязда» побач з праграмай перадач друкуюцца цікавінкі беларускай мовы ад тэлевіктарыны «Размаўляем па-беларуску». Адкрывайце «Звязду», далучайцеся да тэлевіктарыны. І яшчэ колькі слоў пра «Звязду». Яна знаёміць чытача з усімі важнейшымі аспектамі жыцця Беларусі і свету. Палітыка, эканоміка, культура, гісторыя, краязнаўства, спектр тэм не абмежаваны. На рахунку каманды Паланэз Агінскага 18 ачкоў. Каманда «Сябры» ў лідарах, у яе 24 балы. І мы пераходзім да наступнага этапу. Ужываем. Цяпер мы будзем спрабаваць правільна ўжываць фразеалагізмы. Папярэдне раскрыем іх сэнс, але спачатку даведаемся, якія ўстойлівыя адзінкі выберуць нашы каманды. Першым канверт з фразеалагізмам выбірае капітан каманды, у якой менш ачкоў. Гэта каманда Паланэз Агінскага і капітан Аксана. Вы ўбачыце 6 канвертаў. Які вам даспадобы? Мы выбіраем першы канверт. Першы, калі ласка, пакіньце. Благім матам. Благім матам. Чулі такі фразеалагізм? Да. Знаёмы, цудоўна. Вольга, засталося толькі 5 канвертаў, акрамя першага, любы. Паліна падказвае трэці. У адзін мах. У адзін мах. Паважаныя капітаны, запішыце вашы фразеалагізмы і паслухайце, што трэба зрабіць. Першае. Праз 30 секунд вы мне патлумачыце сэнс гэтага фразеалагізма. Другое. Прыдумаеце сказ з гэтым фразеалагізмам. І трэцяе. Вы прыведзяце ў прыклад сінонімы ці адпаведнікі з беларускай ці з рускай мовы. Фразеалагізма з такім жа або прыкладна такім жа значэннем. 30 секунд на роздум. Вы падрыхтаваліся, я бачу. Ва ўсіх добры настрой, усе знайшлі сказы, адпаведнікі і сэнс. Слухаю вас, Ангеліна. У нас быў фразеалагізм благім матам. Так. Мы лічым, што ён абазначае гучна ругацца, гаварыць нешта дрэннае. Ну, і не абавязкова дрэннае. Просто нешта гучна гаварыць. Вельмі добра, 3 балы вы ўжо зарабілі. Я бачу, што Аксана падцягнула да сябе паперку, і менавіта яна будзе прыводзіць у прыклад сказ. Мы прыдумалі такі сказ. Ён крычаў благім матам ад болю. Добры сказ. Вельмі гучна крычаў чалавек ад болю. Дзякую. Діяна, калі ласка, адпаведнікі. Мы лічым, што ў рускай мове ёсць адпаведнік крычаць как резаны. А беларусы скажуць яшчэ, колькі сілы крычаў, на ўсе грудзі крычаў, так? Дзякую вам вялікі. 9 балаў у гэтым конкурсе зарабіла каманда Паланэз Агінскага. Ну а цяпер час слухаць сяброў. Калі ласка, Вольга. У нас быў фразеалагізм у адзін мах. Так. Моя каманда лічыць, што адзін мах гэта значыць вельмі хутка і лёгка. Зрабіць нешта. Нешта зрабіць. Напрыклад, у нас такія сказы. Я пішу сачыненне ў адзін мах. Ці я так моцна перапужаўся, што перапрыгнуў цераз плот у адзін мах. Пераскочыў плот у адзін мах. Вельмі добра. 6 балаў зарабілі. А ці ўдасца вам яшчэ 3 балы зарабіць? Мы зараз і даведаемся. Паліне слова. У беларускай мове ёсць адпаведнік у адзін момант. У рускай маркнуць не ўспееш і адной левай.
Малайчынка, выключны адказ. Дзякую. Пакуль рэдактары падлічваюць балы, карысная інфармацыя ад Святаслава Крупенькі, нашага эксперта. Увага на экран. Шановныя гульцы, у адзін мах вы справіліся з заданнямі, і сэнс выразаў раскрылі, і цікавыя сказы прыдумалі. Мне і дадаць няма чаго. Чытаў некалі у цішкі Гартнага. Толькі іскры ў вачах, а жалеза ў руках, скура гнецца ад іх в адзін міг, в адзін мах. Вось як людзі раней працавалі. А да выразу крычаць благім матам знаходзім шмат сакавітых сінонімаў. Крычаць на ўсе застаўкі, немым голасам, як недарэзаны, як іерыхонская труба і іншыя. А як надарацца часамі, яму спаткацца там з казамі, тады крычаў ён благім матам, тады рабіўся ён вар'ятам. Гэтак у Якуба Коласа. А я зычу вам поспеху ў апошнім конкурсе. На рахунку каманд 33 і 27 балаў. Ну а мы пераходзім да апошняга этапу. Цытуем. Задача гульцоў у апошнім конкурсе з назвай «Цытуем» простая – працягнуць фразу і зарабіць лідарскія 3 балы. У музычным заданні па магчымасці назваць песню, а ў паэтычным яшчэ і аўтара слоў. Гэта дадатковыя заданні, за якія таксама налічваюцца 3 балы. Калі ж радок працягнуць не атрымаецца, тады свой варыянт можа даць каманда «Сапернік», якая за кожны станоўчы адказ заробіць на падборы па 2 балы. Ну а пачынае каманда, што набрала меншую колькасць балаў, гэта пакуль каманда Паланэза Гінскага. Цытуем першае заданне мудраслоўе. Працягніце прыказку і зарабіце лідарскія 3 балы. Не рабі другому, што не люба. Калі ласка, Аксана, хто будзе адказваць? Адкажу я. Не рабі другому, што не люба самому. Выдатна! Вашы 3 балы, малайчынкі, апладысменты! Ну што ж, прыказка ў адказ для каманды «Сябры». Не радуйся беручы, а радуйся. Адказвае Паліна. Не радуйся беручы, а радуйся аддаючы. Аддаючы, выдатна, вы маеце рацыю, вашы 3 балы і каманды «Сябры», малайчынка. Ну што ж, дзяўчаты, для вас музычнае заданне. Увага на экран. Спрабуем, Аксана. Адказваць будзе Ангеліна. Я жыву ля рэчанькі, ля вады. Збудавала хату з лазы. З лазы. На жаль, памылілася. Ну не з лазы дзяўчына будавала хатаньку. Вольга, ці ёсць адказ у каманды «Сябры»? На падборы магчыма зарабіць 2 балы. Ёсць. Мы лічым, што можна збудаваць хатаньку з лебяды. І гэта правільны адказ. 2 балы камандзе «Сябры». Малайцы. Калі ласка, Аксана, як жа называецца песня? Гэта песня называецца «Добрый вечар, дзяўчыначка». А вось тут вашы 3 балы. Я толькі дадам, што словы гэтай песні народныя, а вось музыка Ігара Лучанка. А выконваў гэтую песню ансамбль «Заранак». Музычнае заданне для каманды «Сябры». Увага на экран. Сягоння не ўцячэ ўжо ад слоў маіх гарачых. Не ў час, калі смяецца, спявае або плача. Не ў час, калі змарыўшыся ў змярканне, звіняць ей завушніцы. Не могу вспомнить. Ага. Назву песні ведаем. Так, Вольга, ваш адказ. Ёсць адказ? Нема. Нема. Давайте спытаем у дзяўчат. Магчыма, яны працягнуць радок, бо яны ж у школе вывучалі гэты верш. Звіняць ёй за вушніцу ўсё. Чакаюць спатканне.
Не, прабачце, давайте глядзець, як жа спяваў Улад Чыжыкаў. Змарыўшыся ў змярканне, звіняць ей завушніцы, усё пра маё каханне. Вось цяпер Рыгор згадаў усё. Дакладна кожнае слово ў гэтай цудоўнай песні, якая, Вольга, называецца? Завушніцы. Завушніцы. Выдатна. Вось тут вам 3 балы. Я толькі дадам, што словы гэтай песні Максіма Танка, музыка Уладзіміра Мулявіна. Гэта цудоўная песня з творчасці песняроў. Спяваў гэты куплет Улад Чыжыкаў. Ну што ж, паэтычнае заданне для каманды Паланеза Гінскага. Вось сімвал твой, забыты краю родны, зварушаны нарэшце дух народны, я верую, бясплодна не засне, а ўперад рынецца, маўляў, крыніца, которая магутна гучна мкне, Здалеўшы з глебы на прастор прабіцца. Малайчынка 3 балы зарабіла для каманды Паланеза Гінскага, малайчына. Ну што, дзяўчаты, вам трэба згадаць назву верша і аўтара. Што тычыцца аўтара, паслухайце падказку маю. У 1913 годзе у друкарні Марціна Кухты выдаецца адзіны прыжыццёвы зборнік паэта, які называецца «Вянок». Дзяўчаты, назву верша скажыце мне, калі ласка. Адкажа Ангеліна. Ангеліна, калі ласка. Мы лічым, што гэты верш называецца санет. Гэта правільны адказ, 3 балы. А хто ж напісаў гэты верш? Максім Богданович. Выдатна. І яшчэ 3 балы у каманду Паланез Агінскага. Ну, а цяпер заданне для каманды сябры. Бачыш, княжа, загоны, лясы, сенажаць. Ім пакорны я толькі з гуслямі. Сілен, княжа, караць, галаву сілен зняць. Не скуеш толькі... Толькі дум ланцугамі. Выдатна. Выдатна, Вольга. Малайчына, 3 балы у скарбонку каманды сябры. Вам трэба назваць твор і аўтара. Янка Купала, паэма «Курган». Паэма «Курган». 9 балаў у гэтым конкурсе зарабіла каманда сябры. Малайцы, апладысменты. Тэлегульня падыходзіць да свайго лагічнага завяршэння. Сёння першай стала каманда сябры. У іх 50 балаў. Каманда Паланеза Гінскага назапасіла 42 балы. Выдатны вынік. Хай у вас, паважаныя гульцы, часцей узнікае жаданне думаць і гаварыць па-беларуску. Ну а каб тыя хвіліны, што мы правялі ў студыі разам, запомніліся вам надоўга, у падарунак кнігі беларускіх аўтараў на роднай мове. На гэтым наш аповед пра важныя мілыя сэрцу беларусаў словы і выразы не скончаны. Працягнем яго ў наступных выпусках перадачы для тых, хто цікавіцца нашым родным. З вами была Алена Трацэнка. Чакайце сустрэчы і часцей размаўляйце па-беларуску самі і разам з намі.